З кім раней сустрэдзецца Дональд Трамп, з Ціхановскай ці Лукашэнкам? Што азначае для беларусаў прыпыненне замежнага фінансавання ад ЗША? І як дэмакратычныя сілы плануюць будаваць адносіны з новай амерыканскай адміністрацыяй? І што зменіцца для беларусаў пасля 26 студзеня? Тут Ганна Соусь, добрый дзень, мы ў жывым эфіру «Піку свабоды» і мы чакаем з хвіліны на хвіліну ў нашым эфіры галоўнага дарадцу Святланы Ціхановскай Франака Вячорку. А я хочу звярнуцца найперш да нашай аўдыторыі з пытаннем. Як вы думаеце, з кім сустрэнецца Дональд Трамп? Са Святланай Ціхановскай ці Александром Лукашэнкам? З кім раней, з кім пазней, можа зусім не сустрэнецца, можа яны пагавораць? Адказвайце ў каментарах, выкладайце свае версіі ў гэтай трансляцыі. Таксама задавайце пытанні галоўнаму дарадцу Святланы Ціхановскай Франаку Вячорку, якога мы чакаем у нашым эфіры. І перш чым он з'явіцца, паколькі ён зараз на вельмі важнай сустрэчы літаральна праз некалькі хвілінак будзе, я хацела бы пагаварыць пра тое, што адбываецца цяпер у Беларусі напярэдадні выбарчай кампаніі 26 студзеня з нашим аналітиком Юрієм Дракохрустом. Добрый день, Юра. Добрый вечер. Сёння была прынятая рэзалюцыя Еўрапарламенту, у якой ўжо загадзя было заявлена пра тое, што выбары не будуць прызнаны свабоднымі і справядлівымі. І гаворыцца ў гэтай рэзалюцыі, якая называецца «Неабходнасць дзеяння ў барацьбе з працягам прыгнёту і фальшывых выбараў у Беларусі». У рэзалюцыі называецца «Рэжым Лукашэнкі нелегітымным, незаконным, злачынным». А таксама ў рэзалюцыі запэўніваюць беларускую дэмакратычную супольнасць на чале са Святланай Ціхановскай у непахіснай падтрымцы. Як вы ацэньваеце шансы на тое, што Александру Лукашэнку атрымаецца, так бы мовіць, перагарнуць старонку пасля 26 студзеня? Я их оцениваю невысоко, але не як ноль. Вот рашэнне Еўрапарламенту, это, в принципе, дорадчы орган, это як бы дэманстрацыя нейкай грамадскай думкі еўрапейскай, агульнаеўрапейскай. Все ж таки рашэнні прымаюцца урадамі ці самім еўразвязам. Хаця і наконт гэтага, літаральна сёння прэсавы сакратар МЗС Беларусі, спадар Глас, заявіў, што беларускі бок ужо атрымаў рашэнне уласнае еўразвяза. І паводле спадара Глаза, яны прыкладна такія же, як і рашэнне Еўрапарламенту. Іншымі словамі, непрызнанне. З іншага боку, можна сказаць, што выбары в Беларусі ніколі не прызнаваліся як такімі дэмакратычнымі. Пачынаючы з 2001 года, яны дэмакратычнымі не прызнаваліся, і таму тут пытанне, это такое непрызнанне или такое непрызнанне? Это такое же непрызнанне, як в 2020 годзе? Ці это такое, як было, напрыклад, в 2015 годзе? Хутчэй, это больш падобна на 20-й. Але я бы сказаў, што гэта рашэнне цяперашняга дня. Таму што в панядзелак да ўсяго гэтага далучыўся яшчэ один фактор, яшчэ одна невядомая, яшчэ пакуль невядомая. Это Трамп, новый прэзідэнт Злучаных Штатаў. Якую палітыку он будзе весці? Адносна Беларусі наўрад ці она як бы адразу адмыслова адносна Беларусі зменіцца. Я думаю, што Трампу не да Беларусі. Я дзякую Юру Дракохрусту, аналітыку Радыё Свабода. 26 студзеня ўвечары 3 гадзіны жывога эфіру. Юры Дракохруст, іншыя аналітыкі Свабоды, прадстаўнікі дэмакратычных сілаў, прадстаўнікі недзяржаўных арганізацый возьмуць удзел у нашым жывым эфіры, і мы будзем абмяркоўваць вынікі, прадказальныя, але тым не менш выбарчай кампаніі, выбарчай прэзідэнцкай кампаніі ў Беларусі. Юры гаварыў пра тое, што з'яўляецца новы фактар, гэта прыход вступлення ў пасаду прэзідэнта ЗША, 47-го прэзідэнта ЗША Дональда Трампа, і да нас далучыўся галоўны дарадца Святланы Ціхановскай Франак Вячорка. І якраз гэтую размову я хацела працягнуць з ім, і з вельмі такога пытання, на якое не так проста адказаць. Як вы думаеце, з кім сустрэнецца Трамп, з Ціхановскай ці Лукашэнкам?
Ну, я думаю, што ў Ціханаўскай болей шансаў, але я не думаю, што гэта адбудзецца адразу. Зараз у Трампа іншая палітыка, найперш мясцовае пытанне. Але я не выключаю, што такая сустрэча можа адбыцца. І гэтаксама, як і сустрэча з дзяржсакратаром Рубіо. Вядома, наперадзе доўгая праца, і Байден не адразу сустрэўся, это год заняло да першай сустрэчы. Але кантакты, я думаю, што будуць працягвацца. Тут самае важнае, каб у адміністрацыі ЗША было яснае разуменне, чаму Украіна павінна быць прыярытэтам. Калі Украіна будзе прыярытэтам, тады можна зайсці з беларускай тэматыкай. Тады лёгка патлумачыць, чаму і Беларусь важная для Злучаных Штатаў Амерыкі і для Захаду ў цэлым. А калі не сустрэнецца, а з кім ён першы пагаворыць, са Святланай Ціханаўскай ці з Лукашэнкам? Як вы мяркуеце? Мне цяжка ўявіць, пра што яму гаварыць з Лукашэнкам. Мне цяжка ўявіць матывацыю, мне цяжка ўявіць, што Лукашенко можа прапанаваць Трампу. Я ведаю, што там Рыжанко ўжо спусціў задачу там шукаць кантакты з Трампам і выходзіць на іх і шукаць, напэўна, што ім там прапанаваць, але задача ў іх у лукашэнкаўскіх дыпламатаў не такая простая, тому што Трамп прагматычны, а практычна ўсё, што можа Лукашенко прапанаваць, гэта можна вырашыць з Пуціна. Таму хутчэй за ўсё калі там Трамп будзе гаварыць пра лёс Лукашэнкі у цэлым, ён можа падняць гэтае пытанне з Пуцінам. Але я ўпэўнены, што мы ўсё роўна будзем вось у гэтай арбіце амерыканскай палітыкі існаваць і будзем працягваць камунікаваць. Мы ў вялікай ступені маем, у прынцыпе, усе асноўныя кантакты і ў Сенаце, і ў Палаце прадстаўнікоў. Я думаю, што праз Кангрэс можна заходзіць і у нас вісяць такія падвешаныя рашэнні. Гэта спецпасланніка па Беларусі, гэта актаў дэмакратыі ў Беларусі не вырашаны. Гэта падтрымка для незалежных медыяў грамадзянскай супольнасці. Нам вельмі важна, каб яна працягвалась, тому што многія гэта залежыць. І падтрымка Радыё Свабода, само сабой. І яшчэ адзін таксама незавершаная ініцыятыва, гэта Беларуская служба голаса Амерыкі. Вось гэта тое, пра што аператыўна можна гаварыць і з адміністрацыяй, з дзярждэпартаментам у бліжэйшыя паўгоды. Я тое ж самае пытанне хацела задаць Юрыю Дракахрусту. Як вы ацэньваеце імавернасць сустрэчы Дональда Трампа са Святланай Ціханаўскай, з Александром Лукашэнкам? На якім узроўні, у якім фармаце, як хутка? Я оцениваю вельмі низко, по шчырасці, и одно, и другое. Ведаеце, сустрэча, я не ведаю, з Лукашэнкам, магчымая толькі ў межах нейкага мірнага кангрэсу, а-ля Венский конгресс 1919 года. Але все эксперты говорят, что звычка Трампа – это вести перамовы, вести любимые им сделки в узким коле. И я думаю, что это будет на початку ввогуле его размова с Путиным, а потом втрох. Все, ему больше никто не потребен. Ни Еврозвяз, ни Польша, ни Угорщина, ни Румыния, соседи Украины, ни Беларусь. Ни в яком выглядзе. Хутчэй за ўсё. Можа быць, я чуў нейкія чуткі, што можа быць, калі Орбан попросіць, калі скажа Трампу, што вот придумай нейкае тлумачэнне, навошта за этим столом Лукашенко. Ну, можа быць. Хаця, ввогуле, нават калі будзе, вот я кажу, фармат Венскага кангрэса, ну, там были только державы. Там были прадстаўнікі дзяржаў, якія кантралююць сітуацыю ў сваёй краіне. Ніякіх грамадскіх арганізацый, ніякіх апазіцый, ніякіх урадаў выгнання, наколькі я памятаю, там не было. А это был самый широкий конгресс. На Венском конгрессе были нават Бразилия и Таиланд, якая была справа до Первой сусветной войны. Вот. А все остальное, ну, не ведаю, Потсдам, Ялта, нават Версаль, у сэнсе нават Венский конгресс 1714 года, калі с Наполеоном разбирались, ну, там значно больше вузкие кола было. Дякую. Вяртаемся у студзень 2025 года. Александр Лукашенко
калі каментаваў інаўгурацыйную прамову Дональда Трампа, заявіў, што бачыць, я цытую, прыкмету нестабільнасці ў тым, што Трамп пасля ўступлення на пасаду адмяніў шэраг указаў Байдена. Давайте послухаем. Вот когда вы будете избирать нового президента, вы запомните, мне не приходилось отменять свои указы, другого президента не было, но если сегодня один президент творит указы, а второй отменяет, это что, нормально? Это характеризует страну. Не только его самого, но страну. У вас серьезная нестабильность. У вас нет, главное, преемственности. Франак, як вы мяркуеце, чаму Александр Лукашенко быў крытычным у дачыненні да першых крокаў Трампа? Ой, я думаю, што Лукашенко прымярае гэта на сабе. Ён, это як у расійскай імперыі, да? Кожны наступны цар адмяняў іншага, і Лукашенко разумее, што калі нешта памяняецца ў Беларусі, то ўсё тое, што тут ён навараціў, нарабіў, яно ўсё будзе хутка перагледжана. Як гэта было ў Казахстане, да, з такім пераходам ад Назарбаева да Такаева. Таму хутчэй усё гэта ягоныя ўласныя страхі, а не клопат пра Злучаныя Штаты Амерыкі і іх дабрабыт. Як бы вы, як галоўны дарадца Святланы Ціхановскай, ацэнілі, ну, дакладней сказалі, як каманда Ціхановскай ацэньвае першыя указы 47-го прэзідэнта США? Ну, тут першае, ну, гэта не наша справа ацэньваць рашэнне па ўнутранай палітыцы Дональда Трампа. І ну, многія з тых указаў, якія ён падпісаў, яны ж былі анансаваны яшчэ падчас выбарчай кампаніі. І выбаршчыкі, якія галасавалі Трампу, у тым ліку галасавалі за антыміграцыйныя рэчы, за барацьбу з злачынствам, з арганізаванай злачыннасцю. Таму тут нічога новага няма, сюрпрызаў няма, і ён проста выконвае тое, што абяцаў. Наконт там заявы пра Панаму, тут таксама я не ведаю, наколькі гэта такі камунікацыйны ход, наколькі это будзе ўсур'ёз, таму што ну, па праву ну, будзе складана гэта ўсё рэалізаваць. Пра там абяцанне зрабіць Амерыку вялікай, то ён ішоў з гэтай праграмы, і ён і рэалізоўвае пытанне, што ну, абяцанне не заўжды можна рэалізаваць, таму што і прэзідэнт нават у ЗША ён мае абмежаваныя магчымасці. Шкада, што ну як шкада, ну нам бы хацелася, каб ён згадаў Украіну, хаця бы і падтрымку для Украіны. Гэта не адбылося ва інаўгурацыйнай прамове. Але мы бачым, што зараз было ўжо шмат заяваў і Рубіо, якія кажуць, што ён будзе безумоўна увагу звяртаць, і вось дэдлайн у 90 дзён ён стварае вялікі ціск на новую адміністрацыю, каб сапраўды нечага дабіцца. І пакуль што відавочна, што калі Зеленскі ён гатовы ісці на перамовы і на нейкую дамову, Пуцін не гатовы. Што ставіць ну, Пуціна ў такую слабейшую пазіцыю, а Трампу развязвае рукі, каб быць больш жорсткім па Пуціну. Таму цікава, што будзе адбывацца. Вось тут у Давосе, я вам скажу, няма ніводнай дыскусіі, калі б не прагучала імя Трампа хаця бы 10-20 разоў. Усе гадаюць, што чакаюць, усе думаюць, усе спрабуюць зразумець, і ніхто дакладна не ведае, ніхто не можа планаваць. Але няма такой панікі, што нешта там цалкам. Ёсць разуменне, што ну, Еўропе трэба быць мацнейшай, што Еўропе трэба быць больш практычнай у дамовах ЗША, што трэба будзе купляць амерыканскую нафту. У прынцыпе, вось у гэтым гандлі і пакупцы энерганосьбітаў ёсць таксама элемент ціску на Расею, тому што это панізіць, безумоўна, кошты, калі Злучаныя Штаты адкрыюць свае радовішчы. Мы выходзім у вельмі цікавы этап. За 25 год, які будзе, безумоўна, вельмі цяжкі для Еўропы, тому што трэба будзе перастройвацца. Безумоўна, ён будзе вырашальным у вялікай ступені для Украіны, а магчыма таксама для Беларусі. І тут утрыманне Беларусі ў павестцы павінна быць нашым агульным прыярытэтам. Ну вот вы якраз у Давосе знаходзіцеся, як у кантэксце прыходу Дональда Трампа згадваецца Беларусь на гэтым уплывовым міжнародным форуме? Ну тут у Святланы Ціхановскай, у прынцыпе, вельмі высокі ўзровень. Это вот 3-й год запар, і напэўна, самыя высокія удзелы. Є 4 вось асноўныя, тому што ну, у Давосе ёсць публічная частка. Гэта тое, што вось транслюецца, на сцэне выступаюць прэзідэнты, прэм'еры, а ёсць закрытая частка, так, дзе па 1,5 гадзіны там крызіс на Блізкім Усходзе, сітуацыя ва ўкраіне, дзе ўсе прэм'еры, прэзідэнты з усяго свету абмяркоўваюць. І Святлана Ціхановская у 4 асноўных панелях, вось тых закрытых, яна бярэ ўдзел. Таму это такі элемент, я б сказаў, прызнання, павагі, але я не скажу, што Беларусь гэта нейкая цэнтральная тэма.
Яна не з'яўляецца такое, не можа быць так на фоне глобальных крызісаў. Наша задача это будаваць Беларусь. І тут Беларусь добра заходзіць, абмяркоўваецца ў кантэксце Украіны, само собой, у кантэксце Ірану і камунікацыі паміж Лукашенкам і Іраном, Куба, таксама і вось гэтыя кантакты Куба, Лукашенка, яны рэзануюць, тым больш зараз для Марко Рубіо, новага дзяржсакратара, гэта хутчэй усё будзе важнай тэмай, тому што сам мае кубінскае паходжанне. І Кітай. І вось кітайскія інтарэсы ў Беларусі. Таму вось калі мы заходзім праз глобальныя тэмы, тады прасцей патлумачыць, што адбываецца ў Беларусі. Заходзіць проста з тэмай палітвязняў, там і нашай рэпрэсіяў, яно, вядома, не рэзануе на такім глобальным форуме. Гэта зараз цяжка здзівіць жахамі і пакутамі, так? Таму што шмат дзе, на жаль, у свеце адбываюцца і жахлівыя рэчы, і нават горш на Беларусі. З вами Ганна Соусь, мы ў жывым эфіры. Гэта наш штодзённы эфір «Пік свабоды», у эфіры «Свабоды прэміум». Вы можете взять удзел у нашым эфіры, калі зададзіце пытанні да гэтага відэо. І там зараз адбываецца галасаванне. І асноўнае пытанне нашага эфіру пра тое, з кім сустрэнецца Дональд Трамп найперш са Святланай Ціхановскай ці з Александром Лукашэнкам. Увогуле, як вы ацэньваеце імавернасць гэтага? І вось цяпер прагаласавалі даволі шмат людзей, і пакуль 50/50. Вы можете взять удзел у галасаванні, а таксама пракаментаваць наш эфір і задаць пытанні, канешне, калі гэта для вас бяспечна. Я хацела звярнуцца да Юрыя Дракахруста і згадаць вельмі старую гісторыю. Калі былы прэзідэнт Эстоніі Ленард Мэрі, тады ён быў прэзідэнт, ён быў у Белым доме, і ён так экстравагантна намаляваў на глобусе, там, дзе на мапе была Эстонія, маркерам абвёў гэтае месца. Гэта ўжо у 2025 годзе мала рэальнай історыі. Усе людзі, дзе ведаюць, все прэзідэнты Амерыкі ведаюць, дзе знаходзіцца Беларусь. Але якім чынам, экстравагантным чынам, магчыма, можна звярнуць увагу американских лидеров на Беларусь? Як вы думаете, Юра? Я думаю, что одна из магчымасцей это некое гучное вызваленне палітвязняў. Это могло бы зрабіць некаторае ўражанне. И это из того, что реально. Мовно кажучы, калі б на вуліцы Беларусі выйшлі сотні тысяч людзей, напэўна, это таксама, як у 2020 годзе, калі прэзідэнтам быў той самы Трамп, это так ці інакш зрабіла ўражанне на Злучаныя Штаты і на Трампа. Это малаімаверна. Вызваленне это магчыма. Нешта іншае, скажем, калі б было шмат расійскіх войскаў у Беларусі, то іх вывод, но это не той выпадак, іх не так шмат. Тыя ядзерныя гульні, они не вельмі пераканаўчыя. Нават невядома, ці ёсць расійская ядзерная зброя такі ў Беларусі. І таму тут нейкі жэст зрабіць, не ведаю. Так что с того, что как бы на поверхне, это все ж таки палітвязні, потому что штосьці іншае мне цяжка сказаць. Франак, я якраз вось у гэтым рэчышчы вам хацела пытанне адрасаваць. У студзені прапаганда показала супрацоўнікаў дзейных і былога амерыканскай медыакарпорацыі «Радыё Свабода», «Радыё Свабодная Европа», Ігора Лосік, Андрэя Кузнейчыка, Ігора Карнея. Таксама показала грамадзяніна ЗША беларускага паходжання Юрася Зяньковіча, не указаўшы, правда, што ён асуджаны, што ён таксама з'яўляецца палітзняволеным. Як вам падаецца, што гэта азначала? Ці гэта быў сігнал пэўны ад уладаў Беларусі да адміністрацыі ЗША, ці гэта нейкі сігнал да гандлю? Ці можна гаварыць, што гэта нейкі крок да вызвалення грамадзяніна ЗША і журналістаў амерыканскай карпорацыі? Безумоўна, гэта сігнал, безумоўна, гэта частка гульні, безумоўна, гэта такая дэманстрацыя тавару. Лукашенко ж успрымае закладнікаў як тавар. Вось той самае з Японіяй. Тут, дарэчы, 4 было сустрэчы, дзе абмяркоўвалі пра зняволеных японцаў у Беларусі, і у японцаў гэта топ-тэма. Але вяртаючыся да беларусаў, Лукашенко як бы дражніць, таму што
няма ніякай здзелкі там ці нейкай дамовы. Некаторыя эксперты, я чытаў, мяркуюць, што это вось такі падарунак для Трампа, але калі такі падарунак, яны, напэўна, хацелі б ведаць, што будзе нейкі адказ. Але я думаю, што адказу не будзе. Я ведаю, што спробы па вызваленні, як вось тых звязаных з Злучанымі Штатамі Амерыкі, так і ўсіх іншых палітвязняў і звязаных з іншымі краінамі, яны не спыняліся. Я не хацеў бы раскрываць нейкія падрабязнасці, што і як рабілася, але я ведаю, што Злучаныя Штаты вельмі шмат прыкладалі намаганняў. І мінулая адміністрацыя, у прыватнасці, працавалі паўтара года нон-стоп, каб гэта адбылося. Але не атрымалася. Ці атрымаецца гэта вось у новай адміністрацыі, не пераканаць Лукашэнку не проста дражніць, а рэальна выпусціць людзей, гэта было бы добра. Для нас добра, тому што гэта наша мэта, вызваліць палітвязняў, мы б хацелі, каб все былі на свабодзе. Для Лукашэнкі это магчымасць паказаць сваю гуманнасць, чалавечнасць. Калі хоча зрабіць жэст у бок Злучаных Штатаў, рабі, раді Бога. Ніхто ж не асудзіць, наадварот, добра. Але ж выглядае, што Лукашенко хоча прадаць. Але ці все краіны і ці адміністрацыя США захочуць уступаць вось у гэты такі гандаль, я не ўпэўнены, напрыклад. І мне б, вядома, хацелася б, каб у прынцыпе тэма палітвязняў у новай адміністрацыі яна гучала часта. Вось пакуль мы толькі пачынаем інфармаваць і даводзіць да ведама новыя нашыя кантакты пра все тыя жахі, які адбываюцца ў Беларусі, таму што разуменне, на жаль, вельмі агульнае. Я нагадаю, што ў 2020 годзе пасля званку былога дзяржсакратара США Майкла Пампео быў вызвалены грамадзянін Беларусі Віталь Шкляраў. А гэтаму папярэднічаў візіт тады яшчэ дзейнага дзяржсакратара США Майкла Пампео ў Беларусі, сустрэча з Лукашэнкам. Давайте кароткае відео паглядзім. Диктатура отличается тем, что все отдыхают в субботу, в воскресенье, а президент работает. Прошу. Франк, скажите, калі ласка, паводле вашых прагнозаў, ці магчымыя візіты падобнага ўзроўню у гэтую кадэнцыю Дональда Трампа, самых высокіх чыноўнікаў Беларусь да Лукашэнкі, у гэтай сітуацыі, якая цяпер? Толькі пра нейкае тэктанічнае змене палітыкі Лукашэнкі. Калі ён сапраўды перастане прадастаўляць тэрыторыю, дроны перастануць лётаць, ці сапраўды у выніку перамоваў Беларусь атрымае нейтральны статус і Лукашенко перастане жасціць, канешне, можна ўявіць сабе такое. Але пераўтварэнне Лукашэнкі вось гэта выглядае пакуль што на мяжы фантастыкі, што Лукашенко раптам вернецца ў свой стан 18-19 году вот гэтага балансавання паміж захадам і Расіяй. Зараз у яго адназначны перакос у бок Расіі і ўспрымаюць яго ўжо зусім інакш, чым гэта было 6-8 год таму назад. Рабіць такі візіт цяпер абсалютна не мэтазгодна і незразумела навошта. А Лукашенко ў цэлым вельмі таксічны для свету. І ён жа нават па нашай інфармацыі хадзіў у Баку на гэтым і ў Баку і ў Дубаі на копе, неяк целепаўся, шукаў з кім бы павітацца, руку паціснуць. У цэлым людзі з ім баяцца мець адносіны, таму што ён, калі за Пуціным ёсць дзяржава з ядзернай зброяй і з нафтай, то у Лукашэнкі нічога няма, акрамя 1500 палітвязняў і нейкіх ашалелых губопікаўцаў. Таму зараз проста зноў стаць такім рукапаціскальным, кім будуць сустракацца і зрабіць выгляд, што нічого не адбываецца, немагчыма. І дакладна гэта не адбудзецца у гэтым годзе, дакладна гэта не адбудзецца да нейкіх істотных пераменаў у Беларусі. Юрый Дракахрост, як вы мяркуеце, званок якога амерыканскага палітыка мог бы паўплываць на вызваленне, не ўсіх, а каго-небудзь з палітвязняў? Ці мог бы паўплываць? Я думаю, звонок Марка Рубіо мог бы на штосьці паўплываць, але, як той казаў, не на пасёсце дзяржсакратароў. Немагчыма, каб дзеля нават такой мэты, ўсё ж таки дастаткова вузкай, другі раз это рабілася. Я думаю, што зараз, бо тады Пампео званіў Лукашэнку, это ўжо былі апошнія месяцы кіравання Трампа, а зараз только першае. Я думаю, што шмат ёсць іншых клопатаў. Я згодны з Франыкам в тым сэнсе, што зараз нешта падобнае, так бы мовіць, як было медовы
месяц в 19-20 годзе, у тым ліку і ў беларуска-амерыканскіх адносінах, он зараз немагчымы, але это по модулю мира. Мы абсолютно не можем сказаць, якім будзе мир, калі ён будзе, калі, прынамсі, як доўга будуць цягнуцца мірныя перамовы, а тада памяняецца многае. Тады і санкцыі могуць быць скасаваныя значную частку. Ну і ввогуле, вот адносіны будуць зусім іншыя. Магчыма, горшыя. Тому что про это некоторые эксперты кажут, что у Кремля может быть спокуса, что, мовляв, ну вот всю Украину мы так ці інакш ввогуле не атрымаем. Ну так, может быть, давайте уже, так сказать, за одним скрипом заберем Беларусь. Наўрад ці на это погодятся в Вашингтоне. Но, тем не менш, такая небяспека есть. И в любом выпадку я кажу, что калі нейкі мир ці перамір'е будзе заключено, то всякое может быть. В этом смысле, коли Трамп в первую свою каденцию мог сустракаться с таким персонажем, как Ким Чен Ын, так уж Лукашенко на его фоне как бы не такая уже и почвара. Але з іншого боку, з Ким Чен Ыном он сустракаўся дзеля пэўных мэтаў сваіх, а з Лукашенком навошта? Просто на его усы полюбоваться, но это не той выпадок. Калі можна, я тут добавлю, Ганна. Я просто думаю, что и Россия таксама не зацікаўленая. Ну, калі зноў жа ситуация не меняется, и тут Лукашенко на поводку Путина, як это цяпер, ну, Лукашенко просто не захоча таких нейкіх аднабаковых контактаў. Для России важно, каб усё, што тычыцца Беларусі, ішло праз яе. Яны апошнія 2 гады інтэнсіўна фіксуюць вот эту Беларусь як сферу ўплыву России, подписывают все гэтыя паперы, подписываюць, усяляк інтэгруюць эканамічную, палітычную, дыпламатычную сферу, медыйная, яна ўжо інтэграваная ў расійскія наратывы. І зараз уявіць, што на такі візіт да Лукашэнкі амерыканскага топ-чыноўніка згодзіцца Москва таксама немагчыма. России важно показывать, что все про Беларусь только праз Москву. Ось. И як бы тут Лукашенко не бился, все равно он с гэтага поводка не слезет, потому что он з яго жыве и кормится. Ну, мы ў жывым эфіры, і ідзе апытанне, вы можете прагаласаваць пад гэтым відэо. Пытанне такое, як вы лічыце, з кім сустрэнецца прэзідэнт ЗША Дональд Трамп. На гэты момант ні з кім лічаць 67% людзей, якія прагаласавалі, з Ціханаўскай 32% людзей, якія прагаласавалі, а з Лукашэнкам 0%. Таксама далучайцеся да гэтага апытання, выказвайце свае меркаванні, калі гэта для вас бяспечна. І зараз я прапаную пагаварыць пра тое, як адаб'ецца на беларускіх праектах часовае спыненне дапамогі ад Злучаных Штатаў Амерыкі. Ну, вядома, што 21 студзеня Дональд Трамп сваім указам прыпыніў знешнюю дапамогу ЗША і іншым дзяржавам на 90 дзён, каб ацэніць яе эфектыўнасць. Што гэта азначае для беларускіх дэмакратычных сілаў, для беларускай грамадзянскай супольнасці, для беларускіх незалежных СМІ, Франак? Гэта не першы раз такое адбываецца, і таксама Трамп пераглядаў дапамогу і падтрымку замежнага вяшчання, калі прыйшоў першы раз падчас першай кадэнцыі. Таксама былі прыпыненні, былі звальненні, гэта адбілася ў тым ліку на беларускіх праектах. USAID, які заказвае за Беларусі, які, магчыма, падпаў пад гэтае абмежаванне, ён у асноўным падтрымлівае розныя адукацыйныя рэчы, адукацыйныя абмены, падтрымлівае праваабарончыя ініцыятывы, падтрымлівае медыйныя ініцыятывы. Па ідэі, гэта значыць, што наступныя 3 месяцы тыя праграмы, якія працуюць праз USAID, яны не маюць права выдзяляць ніякіх сродкаў. І, вядома, гэта можа быць ударам, і гэта можа, асабліва тых, хто невялікія нейкія арганізацыі, там, ці невялікія праекты, это можа паставіць іх пад пагрозу. Але я думаю, што праз 90 дзён все-таки павінна неяк это стабілізавацца і вярнуцца да нармальнасці. Беларусь это вельмі невялікая, малюпасенькая частачка амерыканскай падтрымкі. І тут скарачаць Беларусь у прынцыпе няма ўжо куды. І вось гэтыя праграмы дапамогі. Еўрапейскія праграмы яны застаюцца, працягваюцца. Вось толькі што Светлана Ціханаўская побач гаварыла у пакоі з Мартай Коз, еўрапейскай камісаркай па добрасуседству. І гаварылі таксама, каб мець нейкую гарантыю, нейкія запасныя сродкі на падтрымку грамадскіх ініцыятываў медыаправаабаронцаў на Беларусь на выпадак, калі амерыканская дапамога яна будзе нестабільная.
Калі я не памыляюся, то ў першую кадэнцыю Трампа вось гэтая дапамога была цалкам скасаваная, так, Франак? Не была цалкам скасавана, але яна была вельмі моцна ўрэзаная. І ад гэтага сапраўды многія беларускія ініцыятывы, у тым ліку это навяшчанне замежным адбілася. Яны вымушаныя былі скарачаць эканоміць і вельмі часта скарачалі Беларусь. Пасля 2020 года падтрымка амерыканская павялічылася. Для грамадзянскай супольнасці адукацыйныя праграмы вельмі шмат каштуюць. У цэлым гэта і стыпендыі, гэта і падтрымка нейкіх абменаў і візітаў. Яна тады была, напэўна, 2 разы меншая, чым цяпер. Зараз яна большая пасля 2020 году і ўдаецца утрымліваць яе на гэтым узроўні. Я дапускаю, што яе не спыняць цалкам, але яна можа быць урэзаная, прынамсі на нейкі час. Зрэшты, фінансавы год, ён ўжо пачаўся ў Амерыцы да канца гэтага года. То бок ён не можа цалкам яе адмяніць, таму што ўжо вылучаны сродкі, прагаласаваныя кангрэсам. Але вось прыпыніць для перагляду эфектыўнасці яны гэта маюць права рабіць, і яны гэта зрабілі цяпер. Я трошки патлумачу для нашай аўдыторыі, што з 2020 году беларускія дэмакратычныя палітыкі, актывісты, дзесяткі СМІ, сотні недзяржаўных арганізацый, прадстаўнікі культуры апынуліся на выгнанні, і большасць неабходнай фінансавай падтрымкі ўзялі на сябе заходнія краіны, недзяржаўныя міжнародныя фонды, беларускія фонды падтрымкі, якія збіраюць грошы на дапамогу сярод беларусаў. І ЗША это адзін са значных донараў. Юра, паводле вашай ацэнкі, якая сітуацыя будзе пасля гэтых 90 дзён, калі яны мінуць? Ведаеце, я думаю, што все-таки нейкага поўнага скасавання, поўнай адмены гэтага не будзе. Гэтага не будзе. Справа ў тым, што падобныя думкі, а давайте мы скасуем это, давайте мы скасуем тое. Яны шмат разоў былі, дарэчы, адносна і радыё «Свабода», ее шмат разоў спрабавалі закрыць. И в принципе эти планы не были реализованы. На мой погляд, один из мотивов полягае ў тым, что Трамп не вельмі ввогуле разлічвае на мягкую силу любую. Он разлічвае на сделки, он разлічвае на экономичный ціск, про что Франік сказал, что скинуть цену на нафту до $40 за баррель, это ему зразумело. Что такое поднять военные расходы и примусить своих союзников поднять военные расходы, это ему так само зразумело. А эта мягкая сила, он не вельмі, ему это подобается, но з іншага боку, мягкая сила часом бывае мацней за жесткую, якую ужить немагчыма. И в этом сенсе, калі все-таки думка Трампа это зрабіць Америку великой, great again, то для этого, напэўна, мягкая сила патрэбна. Бо Америка не здолее стать великой Швейцарией. Она такой ніколі не будзе. И я не думаю, что Трамп хоча, каб Америка стала великой Швейцарией. Он хочет, чтобы это была Америкой. А для этого надо займаться и мягкой силой. Франак, до вас пытанне толькі што прыйшло ад нашай аўдыторыі. Блінкен зрабіў заяву па безвыбарах, маецца на ўвазе кампанія асноўны дзень якой 26 студзеня. Ці варта чакаць нейкай супольнай заявы ад Злучаных Штатаў, ці варта чакаць нейкую заяву ад таго ж Трампа? Ён жа бачыў, як все адбываецца. Ці будзе заява ад новай адміністрацыі Злучаных Штатаў пасля 26 студзеня? Не, я думаю, што ўжо ўсе заявы зробленыя. Насамрэч, як бы там МЗС Лукашэнкі не баяўся заявы службы знешніх дзеянняў у панядзелак, ужо ўсё, ўжо непрызнанне адбылося. Ўжо Злучаныя Штаты упісаліся ў ОБСЕ заяву 37 краінаў. Блінкена заява была зробленая, пакуль ён быў дзяржсакратаром. Зробленыя заявы асобнымі краінамі, і Еўрапарламент прыняў рэзалюцыю досыць магутную. То бок упершыню адбылося непрызнанне выбараў да самого дня выбараў. Такого раней не было, але гэта ўпершыню мы реально маглі даказаць, што гэтыя выборы не могуць быць прызнаныя законнымі і справядлівымі да самого галасавання. І я не думаю, што Злучаныя Штаты будуць пераглядаць гэтую пазіцыю.
Не думаю, што будуць патрэбныя нейкія новыя заявы, яны ўжо ўсе адбыліся. Магчыма, будзе нейкая там заява дзярждэпартаменту, але хутчэй такая дзяжурная, якая будзе падкрэсліваць тое, што сказаў дзяржсакратар Блінкен. Але нейкай такой заявы, што мы тут разглядаем вынікі там і ацэньваем сітуацыю, няма там што ацэньваць. І у адміністрацыі, у дзярждэпартаменце усе адназначна разумеюць, што ніякіх выбараў не было і не будзе. Я хотела, Франак, вас яшчэ запытацца, як у рэчышчы вот этих указаў о прыпыненні дапамогі, у тым ліку Беларусі, вот этот акт аб дэмакратыі ў Беларусі, яго упершыню прынялі ў 2004 годзе, неаднаразова працягвалі. Як вот гэта можа адбіцца? Ці акт это самастойны такі заканадаўчы акт, ці ён сімвалічную ролю такую адыгрывае, ці вот ёсць нейкая сувязь паміж гэтым указам і дзеяннем акту аб дэмакратыі ў Беларусі? Ну, гэта закон. Гэта закон, якім павінны кіравацца. Але закон таксама можа быць інтэрпрэтаваны. І калі там напісана аказваць падтрымку там беларускай службы Радыё Свабода у акце аб дэмакратыі, ужо потым урад прымае рашэнне, як гэтая падтрымка павінна выглядаць і ў якім аб'ёме. То бок бальшыня такіх законаў, як і рэзалюцыя Еўрапарламенту, гэта важная, гэта пазіцыя, гэта стейтмент, але ён усё роўна софт-ло. Толькі калі ён пяройдзе на ўзровень урада, ён становіцца гард-ло. Таму таким устойлівым рашэннем. І з актам дэмакратыі было тое самае. Ён акт дэмакратыі працягвае дзейнічаць, ніхто яго ж не адмяняе. Але той апдейт, якога мы дабіваліся ў мінулым годзе, які не паспелі прыняць праз выбары мінулы склад кангрэсу, ён безумоўна ўзмацняе. Там і пытанне адказнасці, і пытанне вызвалення палітвязняў, і пытанне санкцыяў у дачыненні да рэжыму і ягоных прадпрыемстваў, абазначае ролю Лукашэнкі ў вайне. Мы вельмі хацелі, каб гэта ўсё было зафіксавана ў законе. Але не паспелі тады прыняць. Зараз трэба будзе зноў выйсці на новы раунд дыскусіяў, каб паспець ужо з новым складам кангрэсу гэта абазначыць. Калі ён будзе прыняты, да яго можна апеляваць. І ў перамовах з Белым домам, і Радай бяспекі ЗША, і дзярждэпартаментам, таму што цябе ёсць закон, які прыняў кангрэс, і таму што давайце паводле гэтага закона рэалізуем А, Б, С. Калі закон такога няма, то просто трэба больш намаганняў прыкладаць, каб нейкія пазіцыі свае давесці. Франк, яшчэ да вас пытанне крытычнае, як да палітыка. Калі беларусам можна будзе вярнуцца дадому? Калі будуць рэальныя дзеянні? Складанае пытанне, я ведаю, но тым не менш адкажыце. Это экзістэнцыйнае пытанне. Думаю, што ўсе мы хочам вярнуцца як можна хутчэй дадому, і на гэта працуем. Але таксама мы маем абмежаваную прастору магчымасцяў дзейнічаць. Все-таки мы не ў Беларусі, а за мяжой. Нашыя людзі сядзяць у турмах. Магчымасць уплываць на сітуацыю ўнутры досыць абмежаваная. І спрагназаваць таксама развіццё сітуацыі ў рэгіёне, ад якой вельмі залежыць развіццё сітуацыі ў Беларусі, таксама складана. Таму мы уплываем, але мы вельмі часта не прымаем фінальнае рашэнне. Гэта трэба шчыра казаць. Але ўплыў ён ёсць, ён вялікі. Я не веру там Шайбан кажа, што няма ўплыву сімвалічна. Не, ён ёсць. Ён ёсць, таму што ўсё роўна гэтыя рэзалюцыі, стейтменты, ўсё, што робіцца, ўсё роўна мы рыхтуем гэтыя драфты. Але як павернецца сітуацыя ва ўкраіне, які будзе інтарэс Злучаных Штатаў Амерыкі, наколькі рашучая будзе Польшча, гэта тое, на што мы ўплываем не заўжды дастаткова моцна, а ад гэта ў тым ліку будзе залежыць і моц Пуціна, і сітуацыя Лукашэнкі. Таму сказаць дакладна, калі мы вернемся, ніхто, напэўна, не можа, але мы проста крок за крокам павольна, мэтанакіравана да гэтага павінны ісці. І ні ў якім разе не спыняць працу. Самае горшае, што мы можам з вами зрабіць цяпер, гэта проста перастаць дзейнічаць, абазначаць сябе. Тады Беларусь проста размыецца ў Расіі, у гэтай сферы ўплыву Пуціна, і потым вярнуць нейкую суб'ектнасць і ўвогуле завесці нейкія размовы, што Беларусь павінна гучаць на перамовах і Беларусь павінна быць свабоднай, дэмакратычнай. У нас проста ўжо не будзе такой магчымасці. 26 студзеня асноўны дзень галасавання на прэзідэнцкіх выбарах. Вядома, што выбары ў Беларусі адбываюцца ва ўмовах палітычнага крызісу, шырокамаштабных рэпрэсій. Паводле міжнародных арганізацый яны носяць несвабодны, недэмакратычны характар. І збольшага зразумела, што абвесціць ЦВК 26 студзеня, но толькі канкрэтную лічбу мы не ведаем. Што сёмае абвяшчэнне прэзідэнтам Александра Лукашэнкі зменіць для Святланы Ціхановскай, для яе каманды, для аб'яднанага пераходнага кабінету, для каардынацыйнай рады, агулам для дэмакратычных сілаў Беларусі, Франак?
Я думаю, что статус не изменится, потому что, ну, такое признание Светланы Тихановской, оно де-факто, оно не де-юре. Ну, ёсць, безумоўна, законы там у Літве аб прызнанні, ёсць дыпламатычны статус у Еўрапейскім звязе Светланы Тихановскай, ёсць рэзалюцыі Еўрапарламенту, пары, якія кажуць о прызнанні кабінету Светланы Тихановскай, офісу. То бок, де-факто, оно ёсць, і оно застанецца. Гэты 26 студзеня, дзень галасавання, ён не мяняе для дэмакратычных сілаў, у прынцыпе, нічога. І некае перагляду стаўлення для дэмсіл і некае патрабаванне, давайте забудзем 20-й год, мы уступілі ў новую эпоху і зараз будзем шукаць новых партнёраў. Такога не будзе. І гэтаксама нічого не зменіць для Лукашэнкі. У нас былі засцярогі, што нешта можа памяняцца, што будуць сумневы такія, можа варта з Лукашэнкам, але няма ніводнага голасу, дзе б нехта паставіў гэта пад пытанне. Мне здаецца, што нават год таму от пытанне, што пасля наступных выбараў, яно гучала часцей, чым цяпер. Таму мы працягнем працу, рыхтуецца запуск стратэгічнага дыалога з Великабрытаніяй у бліжэйшы час, для нас это вельмі істотна. Толькі што размаўлялі з генсекам Рютэ, генсекам НАТО, пра працяг палітычнага дыалогу. І з Еўрапейскім звязам у нас на ўсіх узроўнях, у прынцыпе, ёсць супраца, і яна застаецца. І ў нядзелю Светлана Тихановская выступае па запрашэнні Кая Каллас, это верховны прадстаўнік па замежнай палітыцы, і усімі міністрамі Еўрапейскага звязу, дзе проста ўсе гэтыя стратэгічныя пункты і прыярытэты на 25 год мы разам з еўрапейскімі міністрамі абмяркуем і абазначым. Юрый, вы вядучы праекту «Беларусь пасля 26 студзеня». У вас было запісана і выйшла на «Свабодзе прэміум» шмат інтэрв'ю з рознымі экспертамі, палітыкамі, што зменіцца ў Беларусі. Якое вашае меркаванне як аналітыка, што зменіцца ў Беларусі, ці не зменіцца ў Беларусі пасля 26 студзеня? Юрый, вы меня чуеце? Так, у нас трошки праблемы з сувяззю. Тады зараз, калі адновіцца сувязь, то мы... Я выбачаюсь. Да. Так, калі ласка. Я хочу сказать, что как бы на первый погляд изменится мало. Вот то, про что сказал Франек, это, коли коротко сказать, это стратегия непризнания и плюс санкции. Але не зусім зразумела, асабліва людям в Беларусі, не зусім зразумела, як гэтыя рэчы могуць трансфармавацца в змены ў Беларусі. Вот это многим не зразумела. И все, как бы в пэўным сэнсе, все больш не зразумела. Ну так, вызваліў 200 чалавек, можа яшчэ некалькі сотень вызваліць, но как бы, вот принципова, кардинально, як можа памяняцца. І тыя эксперты, якім вот я апытваў, яны таксама глядяць з вялікім скепсісам. Можа быть, крышечку отпустят, что называется, ланцугі рэпрэсій, можа быть, будзе нейкая адліга, але менавіта адліга, пацяпленне в разгар зімы, а так-то палітычная зіма будзе заставацца. Может быть, Лукашенко пачне нейкі доўгі транзит, таксама некаторыя выказваюцца, а іншыя кажуць, да і таго не будзе. Так што, калі казаць пра нейкія ўнутраныя механізмы, внутрыбеларускія тэндэнцыі, нейкія, пакуль не бачна, што менавіта можа змяніць сітуацыю ў Беларусі ўнутры самой Беларусі. Одна з магчымасцяў гэта гэтыя мірныя перамовы, про якія я сказаў, которые паменяют весь ландшафт в рэгіёне. Не абавязкова к лепшаму, но паменяют дакладна. А все астатняе, ёсць падзевы у кагосьці там, а можа эканамічны крызіс, дзеля чаго Лукашенко ўласна і пачаў такія раннія выбары. Это такое, можа быць, можа не быць. А можа і быць крызіс, но он не пацягне за сабой ніякіх істотных палітычных наступстваў. Такое таксама бывало і бывае. Так што я, як і Франек, можа не магу асабліва порадовать наших глядачоў некай такой выразнай светлай перспектывай. Но жыццё працягваецца і, ведаеце, жыццё
яно заўсёды подкидывае нечаканасці. В этом сэнсе, скажем, той же 20-й год мы часам забываем одну его важную вельмі асаблівасць, что она была абсолютно нечаканная для абсолютно всех. И для Лукашенко. И тому, вот когда мы говорим, он боится 20-го года, он боится повторения 20-го года. Не, он боится недокладного повторения. Он боится нечаканности, новой, которой он не ведает. А вот такое бывает в житті. Аналітык «Свабоды» Юрый Дракахруст. Маё апошняе пытанне да галоўнага дарацы Святланы Ціхановскай, Франака Вішорка. Пытанне на будучыню. Нядаўна была чарговая гадавіна візіту Біла Клінтона ў Беларусь. Это першы, пакуль апошні візіт прэзідэнта ЗША ў незалежную Беларусь. Калі адбудзецца наступны візіт прэзідэнта ЗША ў Беларусь, Франак? Мне б хацелася, каб у першы ж год, калі зменіцца сітуацыя ў Беларусі, Беларусь, спадзяюся і веру, што это будзе так, стане дэмакратычнай, выберэ курс, пачне трансфармацыю і пераход на нармальнай цывілізаванай, адкрытай для ўсіх мірнай дзяржавы, то першае, што трэба будзе зрабіць, это запрасіць і прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі, і прэзідэнта Еўрапейскай камісіі, і сусветных лідараў у Менск. Пераадкрыць Беларусь па-новаму. Веру, што так яно і стане. Я просто памятаю вось гэтыя відэо, калі Білл Клінтон прыязджаў, калі Святлана Ціхановская яго дэманстравала Хіларі Клінтон, і потым Білл Клінтон быў таксама побач. Вось, і яны плакалі, пусцілі слязу скупую, ностальгічную, потому што было. І яны казалі, што гэта было сапраўды і для іх таксама тады нечакана. І Беларусь аказалася зусім іншую, чым яны сабе ўяўлялі. І яны гаварылі з такім захапленнем, казалі, што это адрознівалася ад усіх іншых краінаў, якія мы наведалі. І я думаю, што будучы прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі пры сваім наведванні ўжо свабоднай Беларусі, ён будзе мець такія самыя ўражанні. Ну і я пры канцы нашага эфіру падсумую вынікі галасавання пад гэтым відэо. Падчас нашага эфіру пытанне было сфармулявана такім чынам: як вы лічыце, з кім сустрэнецца прэзідэнт ЗША Дональд Трамп? Ні з кім 67%, са Святланай Ціхановскай 32%, з Лукашэнкам 0%. А я дзякую Франаку Вішорку, галоўнаму дарацу Святланы Ціхановскай, які ў шыльным графіку падчас эканамічнага форуму ў Давосе знайшоў амаль гадзіну для жывога эфіру на радыё «Свабода». Дзякуй вялікі, Франак. Дякую. І я дзякую аналітыку «Свабоды» Юрию Дракахрусту. З вами ў празе была Ганна Соусь. Наш штодзённы эфір «Пік Свабоды» цяпер выходзіць у жывым эфіры о 20 гадзіне 30 хвіліне менскага часу. Вы можете стаць удзельнікам нашага эфіру, даслаўшы пытанні ці каментары, калі гэта бяспечна для вас. Мы працуем для вас. Заставайцеся са «Свабодай».